Нараджэнне новай вялікай сям'і. У Брэсце ўрачыста адкрыўся другі па ліку ў абласным цэнтры і 32-гі ў вобласці дзіцячы дом сямейнага тыпу. На наваселлі ў шматдзетнай прыёмнай сям'і пабывала Людмила Салдзіна. Ну, если нам поставят, то мы здесь будем как бы на компьютере играть, уроки делать будем. Дзесяцігадовая Саша і яе брат Ілля з радасцю паказваюць сваё новае жыллё. 3 гады дзеці выхоўваліся ў дывінскім дзіцячым доме і ўвесь гэты час марылі аб сям'і. Таму і бацькоў-выхавальнікаў адразу пачалі называць мамай і татам. Мне понравились, они очень добрые, очень хорошо здесь, дети очень добрые, делятся там, помогают друг другу. У сям'і Галіны і Сяргея Смагіных цяпер васьмёра дзяцей, двое родных і шасцёра прыёмных. Галіна Мікалаеўна сама нарадзілася ў шматдзетнай сям'і, а яе родная сястра – маці-выхавальніца сямейнага дзіцячага дома ў Брэсцкім раёне. Я очень люблю детей. Вот, наверное, так и решилась. Потом у меня сестра, она уже вот 6 лет воспитывает восьмерых тоже приемных детей. Что-то такое подтолкнуло меня, даже вот сестра, может быть. Ну, я люблю детей просто. Сергей Михайлович, вообще предполагали, что у вас будет большая семья? Ну, вы знаете, как бы не думал об этом. Но так получилось, даже рад этому, честно говоря. Кандыдатаў на ролю бацькоў-выхавальнікаў шукалі доўга, гавораць у аддзеле адукацыі Маскоўскага раёна Брэста. Давалі аб'явы, праводзілі бацькоўскія сходы. Зацікавіўшыхся было многа, а вось тых, хто б узяў на сябе такі нялёгкі і важны абавязак выхоўваць прыёмных дзяцей – адзінкі. Сям'я Смагіных прыехала ў Брэст з Мінска. У них имеется свой опыт воспитания детей, и у них трепетное отношение к детям, бережное отношение к детям. Отрадно то, что это люди, которые в жизни преуспевающие люди, у которых есть свое имущество в городе Минске, есть недвижимость, есть машина. Поэтому, скажем, люди, которые шли к этому, вот и на самом деле это была их мечта, их желание, и мы рады, что они выбрали город Брест и наших детей. Адкрыццё другога ў Брэсце дзіцячага дома сямейнага тыпу атрымалася ўрачыстым, са шматлікімі гасцямі, з віншаваннямі і падарункамі, з пераразаннем чырвонай стужкі і ўручэннем сімвалічнага ключа. Прыгожы і утульны двухпавярховы катэдж коштам звыш 2 мільярдаў рублёў пабудаваны на сродкі рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў. Мэбля і абсталяванне набыты за кошт гарадскога. Але, канешне, ніякія грошы не параўнальныя з марай дзяцей-сірот мець сваю сям'ю. Деньги, я сказал, не главное. Главное, чтобы в этих стенах родились люди. Они росли, комфортно себя чувствовали и стали достойными гражданами нашей страны. Вообще у нас спроектирован здесь целый поселок детский. Поэтому в зависимости от того, как будут выделяться средства, мы будем дальше достраивать здесь дома. Всего мы можем посадить тут шесть домов. Адысці ад інтэрнатных форм выхавання дзяцей-сірот – адна з важнейшых сацыяльных праграм дзяржавы. Зараз на Брэшчыне ў 32 дзіцячых дамах сямейнага тыпу выхоўваецца больш за 200 дзяцей. І будаўніцтва такіх дамоў будзе працягнута. У Брэсце трэці дзіцячы дом сямейнага тыпу плануецца пабудаваць у наступным годзе. Людмила Салзна, Мікалай Кавалёў, абласныя навіны, Брэст.